Як вы думаеце, беларуская мова, ці праўда, што беларуская мова з'яўляецца другой у свеце па мілагучнасці? Пишите в чатику. Так, пішыце ў чаце ці смела, не бойтеся, адказвайце. Уключайце мікрафон. Так, вось Настасья написала «не». Чаму б і не, так. Ну, Мне только сподобаецца, чаму б і не. так, сапраўды прыемна бачыць, што тут так дасведчана адказваеце «не», гэта міф. Прыемна. Канешне, для нас беларуская мова як родная з'яўляецца першай па мілагучнасці ў свеце, але ўвогуле гэта адзін з такіх прыгожых міфаў, так? Нібы быў конкурс моў у 20-е гады мінулага стагоддзя, і беларуская мова там заняла нібы другое месца па мілагучнасці, а першае месца заняла нібы італьянская мова, хаця падобны міф існуе і пра украінскую мову. Так, сапраўды, па экспертарні Анеля напісала «для кожнага народа яго мова наймілагучнейшая». Вельмі прыемна, што вы выкарысталі такі прыметнік «наймілагучнейшая». І калі кажам пра мовы, як вы думаеце, вось таксама можаце напісаць у чаце, а колькі ўсяго моў на планеце Зямля? Якія дадзеныя падаюць даследчыкі? Писать в формате 500+. О, ну так. Тысячы, сапраўды тысячы, але хацелася б так пабачыць адказ у выглядзе колькасці гэтых тысяч, ці можа быць больш. Дзякуй, спадар Тимофей. Які даў адказ? 3000, як у тым аукцыёне, так? Хто больш, ці будуць асобы, якія думаюць, што можа быць больш, а можа быць і менш. Чым адкажу? Пішыце, калі ласка, ў чаце. Яшчэ пачакаю некалькі секунд, напэўна, больш няма такой патрэбы. Ось так, пакуль два адказы бачу, 1000 і 3000. І той адказ можна сказаць правільна, але калі глядзець на дакладныя лічбы, ёсць такі каталог этнолог, і там дадзена лічба прыкладна 7100 моў на планеце Зямля. Ну што ж, звернем увагу на беларускую мову сёння, пагаворым пра яе, пагаворым на ёй і пастараюся вам паказаць, растлумачыць некалькі цікавых момантаў, фразеологізмаў, слоў, а таксама зверну увагу на найбольш распаўсюджаныя памылкі, якія, па мне, на маю думку, вельмі часта з'яўляюцца пры ўжыванні беларускай мовы яе карыстальнікамі. Ну што ж, давайте паспрабую зараз пагартаць нашу так, тут спадзяюся, атрымаецца так прэзентацыю. Давайте вось так пагуляемся са мной на пачатку. Паглядзіце, калі ласка. Як вы думаеце, лёгкія такое, напэўна, будзе для вас заданне, што такое цэбар? Можна пісаць, можна, калі хто хоча адказаць, можаце адказаць. Так. Цэбар бачу. Аксана дала адказ, так, гэта пасудзіна, там пішаце адказы лічба. Рондаль, так, цудоўна, я бачу, што вы так, вы вельмі абазнаны гэтым пытанні. Той, хто... Спадар Тимофей, а вот не зусім зразумеў. Той, хто сцеражэ. Там, ну толькі там быў не цэ, там цербер быў, калі я памятаю, так, з грэцкай міфалогіі. Мы пазней крышачку убачым правільныя адказы, а звярніце ўвагу на... Тут выбіраем сярод чатырох варыянтаў, звярніце ўвагу на выраз імпэтны. Імпэтны — гэта які чалавек? Давайте пра імпэтны паговорым. Хтось говорить імклівы, так, ці ёсць іншыя з энергіяй, так. Матываваны, дзякуйце, Тимофей, што падбіраце свае эпітэты, так, Анеля, прыстрасны, імклівы. Добра. І гэта, на маю думку, даволі такі агульнавядомае слова. Ну, прынамсі, імпэтны. А вось найбольш цяжкае, як па мне, слова тут гэта шарош. Вось цікава будзе пабачыць вашыя версіі тут, у гэтым слове.
Ага. Спадар Артур, так, да нас долучыў, спадарня Аліна адказалі на гэтае пытанне. Шарош гаворыць, это лёд. Сапраўды, напэўна, давайте глянем, якія тут правільныя адказы пра гэтыя цікавыя даволі слоўцы беларускага. Ёсць версія, што гэта лес. Можа быць і лес. Давайте глянем на правільныя варыянты адказаў. І калі будуць нейкія пытанні, я буду гатовы на іх адказаць. Дзякуй, спадарня Аліна. І лёд, і лес, ну, ва ўсялякім выпадку. Гэта можна справдзіць. Яшчэ ў слоўніку, але наколькі я ведаю, так, цэбра гэта найперш пасудзіна, імпэтна, гэта, як вы правильно пісалі, імклівы, энергічны чалавек, які даволі актыўна себе паводзіць, а шарош гэта такі лёд, наколькі я ведаю, ён даволі нетрывалы. Магу, правда, і памыляцца. Калі што, вы папраўляеце. Лес, вось такога не сустракаў, хаця трэба справдзіць. У умножальным словніку беларускаму магчыма, цалкам магчыма знойдзецца нешта і падобнае шарош. Усё ж такі першае значэнне гэтага слова гэта лес. І давайте зараз пойдзем далей. Гэта яшчэ будзе у нас пару слайдаў з такімі цікавымі, на маю думку, слоўцамі, якія могуць узбагаціць ваше маўленне, ну а далей будуць ужо заданні крыху іншага тыпу. Паглядзіце на гэта дзеяслоў цыраваць. Напэўна, вы яго сустракалі. Цыраваць гэта што рабіць? Спадарня Іна, спадарня Аксана, так, адказваюць, што гэта слова зашываць. Бачу, тут у вас даволі так адназначнае меркаванне наконт гэтага слова. Добра. Далей мы яшчэ, зараз вы пішаце, спадарства, так, а далей у нас будзе заданне, дзе мы яшчэ пагаворам. Напэўна, сапраўды дзякую, спадарня Неля, так, цырата, згадваецца слова цырата, і цырата. Ну, вось спадар Тимофей гаворыць, што першы раз чуў, гэта абсалютна нармальна. У мове дзесяткі, так, і больш за 100 000 слоў, там тут абсалютна нармальна, што мы раз по раз сустракаем новае слово. Зашываць дзіркі, дзякуй, спадарня Настасія. І давайте, пакуль я яшчэ не кажу адназначна, што гэта правільна адказаць, неправільна, потым мы глянем на ўсе адказы разам, а цяпер давайте звернем увагу на вось гэтае слоўца жвіроўка. Жвіроўка, ёсць ужо розныя адказы, я бачу гэта, калі правільна бачу, гэта спадар Артур адказаў, калі гэта папера, гэта шнур. Можа быць, яшчэ будуць версіі, што ж такое жвіроўка. З тых варыянтаў, так, спадарства, выбіраем, якія тут у нас прысутнічаюць. Можа быць, гэта ручай такі. Хай будзе стрэльба. Вось гэтае слово, бачу, выклікала пэўныя рознагалоссі. Шнур. Ну, давайте тут крышечку пачакаем. Так, шнур, стрэльба. Дарэчы, шаноўнае гаспадарства, я толькі што выкарыстоўваць такое слово рознагалоссі. І зараз я яго так вымавіў не вельмі, можа быць, выразна. Як вы думаеце, зараз напішу ў чаце, а вы скажаце першы варыянт, правільнае напісанне гэтага слова, або ўсё ж такі другі. Рознагалоссі, зараз я пішу, або рознагалоссі, хутчэй гэта зборны назоўнік, так? Або ўсё ж такі правільна будзе пісаць разнагалоссі. Паглядзіце, калі ласка, чаце я зараз на гэтае слоўце напісаў. Як вы думаеце, такое слово, як правильно? Марина, спадарня Марина піша, што рознагалоссі, так, Настасія таксама рознагалоссі, так, тут у вас адказы даволі адназначныя, сапраўды. Гэта складанае слово, і калі націск падае на другой частцы ў складаным слове, пішам усё ж такі так. Спадар Артур напісаў націск далёка. Сапраўды, націск далёка, але як націск далёка мы вызначаем, напэўна, вы ведаеце, па другой частцы слова. Калі у частцы галоссі ў дадзеным выпадку націск падае не на першы склад, то ўзнікае вось такі пабочны націск
і ён і дае літару О у першай частцы. Таму я заўсёды кажу пра такую пару беларускіх гарадоў, каб запомніць гэтае правіла, ведаць яго. Успамінайце, згадвайце такія беларускія гарады, як Нава-Полацк, Нава-Полацк, а тут крышачку пачакаю. Можа быць, вы падбераце ў пару горад беларускі, падобны па назве, толькі каб там было не Нава, а Нова. Моя падказка, ён таксама, як і Нава-Полацк, знаходзіцца ў Віцебскай вобласці. Абсалютна правільна, спадар Настасій. Так, Новолукомль, калісьці бываў у гэтым невялікім горадзе, калі не памыляюся, ён знаходзіцца ў Чашніцкім раёне. Таму вось раю пра гэтае правіла запомніць гэтую пару гарадоў: Нава-Полацк і Новолукомль. І мы даведаемся пра правіла напісання літары О ў складаных словах. Ну, а тым часам яшчэ ў нас слова цыбаты. Напэўна, яно такое больш вядомае і не будзе выклікаць у вас пытанні. Ну, што я, ў прынцыпе, і назіраю зараз. Давайте звернем увагу на адказы. Так, зараз. Вось яны, так. Зашываць, жвіроўка. Зверніце увагу, тут жвіроўка можа нас заблытаць слова жвір. Так. Такі пясок, такі, з каменьчыкі дробныя. А вось тут жвіроўка — гэта стрэльба. Цыбаты сапраўды гэта тонкі, хударлявы, ну і пры гэтым даволі высокі чалавек. Шчыра дзякую вам за такое мноства сінонімаў, якія вы выкарыстоўваеце пры тлумачэнні гэтага слова. Ну і што ж там у нас яшчэ на сёння застаецца? Дарэчы, спадарства, калі у кагосьці будзе жаданне атрымаць потым гэтую прэзентацыю, матэрыялы урока, можаце да мяне звярнуцца, і я вам гэтыя матэрыялы, безумоўна, вышлю. Давайте вось тут яшчэ у нас застаюцца два словы. Маё прозвішча Каласоўскі, а вось тут такое слово каласавік. Так. Калі хтосьці піша лічбу 2, ну, я так разумею, мы лічым у паверхнім радзе, так, злева направа, і у дадзеным выпадку адказ 2 пазначае, што гэта такі грыб. Хутчэй за ўсё, сапраўды. Спадарня Неля, думаю, што можа быць гэта і піражок. Такі, дзякуй, спадарня Неля, цікавая версія, но мы яшчэ глянем на правільныя адказы. А вось цікавае слова, хаця, напэўна, вам вядомае у сваёй большасці, віжаваць. Калі мы віжуем, ёсць і слова віж, то гэта мы што робім? З нейкім, відаць, сочым. Дзякуй, спадарства, гэта такія разміначныя заданні. Як іх часам называюць такія слоўцы, адмыслоўцы. Так. Давайте глянем на адказы. Вось яны сталі выдзелены колерам. Сапраўды, каласавік — гэта такі грыб, а вось віжаваць, віж — гэта сачыць. Добра, з гэтым ёсць. Дзякуй вам за працу. І давайте перайдзем. Напэўна, там у нас будзе наступнае заданне. Штосьці там з'явіцца зараз. У нас, спадарства, мы, так спадар Вітаўт ужо казаў, працуем з вами прыкладна 70-80 хвілін, ну, залежыць ад таго, як там гэтая праца пойдзе. Спадзяюся, нам будзе час праляцець хутка, і заняткі прынясуць вам карысць. Давайте глянем, што у нас там з'яўляецца. Папрацуем з фразеолагізмамі. Памятайце, што фразеолагізм — гэта такія спалучэнні слоў, якія маюць непрамое, а пераноснае значэнне. Напішыце, калі ласка, у чаце, якія фразеолагізмы вам прыходзяць у галаве, якія фразеолагізмы з'яўляюцца вашымі любімымі ці ўсё аднымі з самых любімых. Можа быць, яны сустрэнуцца крышачку пазней на слайдах нашай прэзентацыі. Абое рабое, цудоўна. Мне вельмі падабаецца фразеолагізм за дзедам шведам. Бібікі бець. Дзякуй, спадарня Ольга.
Зданькі здаюцца. Дзякуй, спадарня Марыя. Вось пра такое нават зданькі здаюцца, я удакладню. Так, ці ты дурны, ці ты звілейкі. Так, пра вілейку не чуў. Зданькі здаюцца, таксама сабе пазначаю. Дзякуй за такі карысныя і цікавыя фразеалагізмы. Не наеўшыся, не наліжашся. Так, памятаю, мне казала гэта мая настаўніца, калі заканчваўся урок, а я казаў, я наліжуся. І яшчэ пару хвілін там працаваў. Як маеш грошы, то хлопец ты хорошы, а хто такі бібік? Бібікі біць. Так, дзякуй. Дзе наша не прападала? Спадарня Яна, абсевак у полі. Дзякуй вялікі. Я сабе пазначу некалькі фразеалагізмаў, таксама з імі папрацую. Пра бібікі, так, абібок, тут падобнае слово ёсць. Паначуем, спадарня Анеля, так, то пачуем, наколькі я памятаю, там яшчэ паначуем, то болей пачуем, так, вось больш дакладная версія гэтага фразеалагізму. Памятаеце, што многія фразеалагізмы не перакладаюцца на іншы мову, а проста падбіраецца свой адпаведнік. Ну і давайте глянем, што ў нас там за фразеалагізмы. Зараз яны з'явяцца на слайдзе. Тут звярніце ўвагу, так, 4 фразеалагізмы. Можа быць, некаторыя з іх будуць для вас новымі. Паглядзіце, калі ласка, на іх і паспрабуйце суаднесці гэта фразеалагізмы са значэннем. Не абавязкова пісаць у чаце, альбо давайте, можа быць, так зробім. Можна выбраць сабе адну пару, калі ёсць жаданне, і напісаць фразеалагізм і яго значэнне, альбо хтосьці, калі хоча, можа тут ужо і агучыць сваё меркаванне. Напрыклад, завяршаць справу гэта даводзіць да розуму. Дзякуй, сапраўды, Марына, спадарня Марына, дзякуй ужо. Хацеў сказаць, хочацца вас пачуць ужо, так, завяршаць справу, даводзіць да розуму, а выкручвацца, можа быць, хтосьці яшчэ агучыць нам версію пра выкручвацца. Даволі тут. Выходзіць сухім з вады. Сапраўды, так, падманваць гэта Абуваць у лапці. Абуваць у лапці, дзякуй вялікі. І выкручвацца за стало. Не, быць пільным, так, быць пільным гэта Трымаць вуха востра. трымаць вуха востра. Сапраўды. Звярніце ўвагу на гэтыя фразеалагізмы. Яны усе маюць пераноснае значэнне. Ёсць нават слоўнік, так, фразеалагізму ў беларускай мове. Можа быць, хто ведае, які беларускі мовазнавец з'яўляецца найбольш вядомым даследчыкам фразеалагізму і аўтарам гэтага самага слоўніка фразеалагічнага. І Кандрат Крапіва? Кандрат Крапіва, наколькі ведаю, не. Кандрат Крапіва, пад яго рэдакцыяй выходзіў гэта агульны слоўнік. Фёдор Янкоўскі, спадар Артур, вось пагаджуся з вами, наколькі я ведаю, гэта слоўнік Івана Івановича Лепішава, беларускага мовазнаўца. Калісьці гэта слоўнік быў маёй такой фактычна настольнай кнігай, тлумачальны слоўнік беларускіх фразеалагізмаў. Так, гэта слоўнік Івана Лепішава. Дзякуй вялікі. Давайте паглядзім яшчэ адна чацвёрка. Тут зараз будзе суадносіны. Так, правільныя адказы, як суадносці фразеалагізмы з іх значэннямі. Звярніце ўвагу, часта фразеалагізмы тлумачацца адным-двума словамі. Фразеалагізмы пры гэтым, як і словы, могуць уступаць у сінанімічныя або антанімічныя адносіны. Інакш кажучы, можам выкарыстоўваць розныя фразеалагізмы з адным значэннем або, можа быць, пара фразеалагізмаў з зусім супрацьлеглым значэннем. Давайте глянем, што ў нас тут яшчэ застаецца па фразеалагізмах. І таксама, можа быць, кагосьці пачуюць хлопцаў або дзяўчаты могуць далей працягваць адказваць. Абагаўляць гэта насіць на руках. А вось угоднічаць. Біць паклоны. Біць паклоны, падманваць. Тут звярніце ўвагу, так? У нас там было падманваць, абуваць у лапці, а вось гэта тут будзе сінонім. Гэта Вадзіць за нос. вадзіць за нос, так? Ну і адпаведна меркаваць у нас застаецца Вырашыць головой.
варушыць галавой, часам говорить варушыць глуздамі. Так, ось такая версія таксама выкарыстоўваецца, колькі я памятаю. Звярніце ўвагу, так, тут гэта ўсё вам дашлю, паўтаруся, калі будзе такая неабходнасць. І цяпер давайте все ж таки з вами пагаворам. Больш тут з'явяцца такія словы, усім агульна вядомыя, але памятайце, часта ў слоўніках выкарыстоўваецца, ну, не часта, а хутчэй, я б сказаў, выкарыстоўваецца два спосабы тлумачэння слоў. Калі мы хочам растлумачыць яго значэнне, то мы выкарыстоўваем адзін з гэтых двух спосабаў. Ці можаце вы прыгадаць, якімі двума асноўнымі спосабамі тлумачыцца значэнне слоў у тлумачальным слоўніку? Мабыць, праз сінонімы. Дзякуй, спадар Марына. Адзін з спосабаў гэта падбор сінонімаў. Так, згадваецца мне мае урокі беларускай мовы ў школе, калі так настаўнік пытаецца часам у дзяцей, і часта такое можна сустрэць у школах. А што такое вясёлка? І як вы думаеце, што часцей за ўсё адказваюць дзеці? Радуга. Так, часцей за ўсё вучні радасна цягнуць руку, так, і адказваюць слова перакладзе на рускую мову, што гэта радуга. Я сваіх вучняў стараўся прывучаць ўсё ж такі да такога тлумачэння або сінонімаў, або, можа быць, другі шлях, так, гэта шлях апісальны. І калі ў нас была падобная сітуацыя, якую толькі што згадаў з гэтым прыкладам пра вясёлку, я тады вучняў пытаўся: добра, малайчына, так, сапраўды вясёлка гэта радуга, а скажы, калі ласка, мне, што такое снег? Так, і вучань тады: ну, снег гэта снег. Добра, так, растлумач, што такое снег. Дзякуй, спадарня Анеля. Так, можна і малюнкамі, і вось тады ўжо так у вучняў стараўся актывізаваць такое мысленне, так, развіваць іх маленне, што снег гэта такая з'ява прыроды, калі замярзае вада, яна там падае ў выглядзе сняжынак на зямлю і гэтак далей. Ну, давайте паглядзім. І мне хацелася б, каб вы зараз прадэманстравалі нам сваё маўленне і апісалі па-беларуску слова, не называючы яго. Тут не будзе шмат слоў, мабыць, іх будзе 5 ці 6, а потым ужо мы прыступім да асноўнай часткі заняткаў, дзе ўжо будуць такія мае аўтарскія. Ну і гэта мае заданні, гэта хутчэй школьнае, а там будуць мае заданні ўжо для працы з дарослай аўдыторыяй. Давайте паглядзім. І таксама, хто ёсць ахвотны, патлумачце нам, калі ласка, тое, што мы бачым на выяве. Зараз я клікну на слайд. Раскажыце нам хто-небудзь па-беларуску, апішыце, што гэта такое. Спадарня Аліна, можа быць, ці спадарня Марына, ці хтось яшчэ. Спадар Тимофей, так? А, спадар Тимофей падняў руку. Вітаю, мяне чутна? Так, вас вельмі добра чутна. Да, ну буду тады імправізаваць. Ну, гэта такая прылада, значыць, з 4 ножкамі, роўнай паверхню зверху, на якую можна ставіць, напрыклад, посуд, ці на якой можна пісаць, якая ёсць амаль у кожным доме, і па вышыні звычайна недзе да ўзроўня, ну, не ведаю, жывата. Так, ну, прыкладна 1 метр. Можа быць ніжэйшая, так, можа быць крыху вышэйшая, самых розных кшталтаў, памераў, можа быць круглы, так, можа быць прамавугольны, можам яшчэ апісваць выкарыстоўваючы матэрыял, можа быць часцей, можа быць драўляны, так, і з іншых матэрыялаў. Шчыра дзякуй, спадар Тимофей, і давайте сапраўды вось так тады будзем можа рабіць. Калі хто хоча адказаць, падымайце руку, так, а я, гледзячы на паднятыя, на ўзнятыя рукі, спадзяюся, мне гэта будзе бачна, буду казаць ужо, называць імя чалавека, які будзе агучваць нам тлумачэнне, так, лексічнае значэнне гэтага слова. А потым яшчэ звярну ўвагу на адзін даволі цікавы, на мою думку, момант. Калі ласка. Ці падыме хто руку? Не бойцеся, калі ласка. Спадарня Аліна, калі ласка. Ну, я б таксама сказала, што гэта бытавая ці побытавая прылада з вельмі роўнай паверхняй. Ну, так, зараз
буду выкарыстоўваць слова, напэўна, гэта будзе ўжо падказкай. А для... Можна сказаць, напрыклад, бачыць сябе, у якой можна пабачыць сябе. Так, сапраўды. Гэта ж мы зараз не гуляем у загадкі. Так, ваша задача апісаць гэта так, каб мы даволі адназначна зразумелі, што вось гэта тое, што бачым. Так, з роўнай паверхні, у якой можна пабачыць што? Сябе. Сябе, так. Адлюстраванне гэта будзе падказкай. Так, адлюстраванне гэта ўжо будзе так. Можна пабачыць сябе, сваю выяву, так, сябе так, у поўным рост, напрыклад, альбо не, можа быць таксама розных памераў, так, ёсць вялікія, ёсць маленькія, можа быць у нейкай сумачцы знаходзіцца, так. Добра. Ну, все такое, як вы сказали, роўнай паверхні, так, з паверхні са шкла, напрыклад. У Беларусі ёсць такі горад, так, назва якога звязана са шклом. Што гэта? Так, жаль. Шклов, так, Могилёўская. Так, у мяне ў Шклове дача ёсць, дарэчы, воз, так што гэта горад даволі мне блізкі. А сам я, дарэчы, можа быць, я прашу прабачэння, можа быць, я тут забыў прадставіцца, я, дарэчы, зараз пра гэта згадаў. Я прадстаўлюся, прашу прабачэння, бо на пачатку я пра гэта забыў сказаць. Мяне завуць яшчэ раз Юрась Каласоўскі, я з'яўляюся настаўнікам беларускай мовы, маю вышэйшую кваліфікацыйную катэгорыю. У свой час даволі доўга, больш за 10 гадоў працаваў у гімназіі настаўнікам беларускай мовы і літаратуры у гімназіі горада Магілёва. Я сам адтуль родам, а потым яшчэ працаваў у іншай школе, у прыватнай школе ў Магілёве. Ну, а цяпер ужо на працягу, дарэчы, на працягу вельмі частая памылка з'яўляецца тут акцэнталагічная, калі гавораць на працягу. Правільна ўсё ж такі на працягу, але пра гэта мы яшчэ пагаворым. На працягу амаль 3 год ужо пражываю у Польшчы, у горадзе Гданьску. Ну і давайте далей пагаворым з вамі пра гэтыя словцы. Я ж казаў, так ці не, колькі слоў у беларускай мове? Нагадайце, калі ласка. Тут можна вось у чаце напісаць. Дзякуй, спадар Артур, так. 250 тысяч. Ну, калі мы возьмем слоўнік, так, такі вялікі тлумачальны слоўнік, той же слоўнік пад рэдакцыяй Кандрата Крапівы, то там прыкладна 110 тысяч слоў. Так, падаюцца лічбы больше, 200, 250, нават там да 400 тысяч, ну, гэта калі ўжо ўлічваць розныя такія славаформы, дыялектызмы і гэтак далей. Але, ў прынцыпе, тут я б такую лічбу падаваў. Любая развітая мова свету мае прыкладна такі лексічны запас у 100 тысяч, 100, можа быць, так 150 тысяч слоў. Добра. Ідём далей. Так. Хто апіша? Гэта лёгка здаецца. Падымайце, калі ласка, рукі хто-небудзь. Спадарня Анеля, так, дзякуй. Спадзяюсь, правильно прачытаў імя. Так, спадарня Анеля, уключыце мікрафон. Мікрафон пакуль ёсць. Ага, ёсць. Так, ага. Ёсць контакт? Так, ёсць. Вітаю. Гэта расліна, якая з'яўляецца сваячкай шыпшыны, і мае калючкі. І мае калючкі, так. Дэкаратыўная расліна, яшчэ можна сказаць. А может быть, нагадаеце, спадарня Анеля, хто з'яўляецца аўтарам, які беларускі паэт з'яўляецца аўтарам гэта знакаміта верш, там не пра ружу, але пра шыпшыну. Вось вы як сказалі пра шыпшыну, адразу згадваецца, так, у Беларусь мае шыпшына. Владимир Дубоўка. Спадарня Марына не вытрымала, так? Дзякуй, спадарня Марына. Так, это Владимир Мне проста ружа-кветка больш згадалася песня. Ну вось, дзякуй. Так, сапраўды, ну, калі Владимир Дубоўку згадваю, адразу такі вобраз такога барадача так, прыходзіць мне у памяць, так, узнікае ў памяці. Дзякуй вялікі. Давайте паглядзім, што у нас. Ну, вось сімвал Беларусі. Можна, это я ўжо так крышку патлумачыў. А як бы вы апісалі гэтую птушку? Можна я? Гэта спадарня Марына. Так? Так.
то птушка, якую вельмі любяць і чакаюць кабеты і жанчыны, і якія будучы спаць, чакаюць дзеці. Чакаюць дзяцей, чакаюць дзіця, так, бабусю так, прыносіць дзіця. А вось з буслом звязана цікавае даволі слова. Памятаеце верш і песня, так, каб любіць Беларусь нашу мілую, трэба ў розных краях пабываць, так, буслы, куды там ляцяць? Выраю. В Африку. Так. В Африку. Буслы там на Палесе, буслы з выраю, так, на Палесе ляцяць. А вось гэтае слово «вырай» для мяне, напрыклад, у школе яно было такім даволі загадкам, бо гэта прыклад... журавы, так, журавы, дзякую, Аксана, там. Ну, журавы, буслы, таксама ж у нас пералётныя птушкі. Скажыце, калі ласка, вось гэта слово «вырай», так, якое з'яўляецца прыкладам безэквівалентнай лексікі. Гэта лексікі, якая не перакладаецца адным словам, напрыклад, на рускую мову. «Вырай» гэта што такое? Хто б апісаў вось гэтае слово? Значэнне гэтага слова. Так даходліва, можа быць, растлумачым нам усім. Эдуард Тимофей? Ну, насамрэч, не простае слово, ну, гэта штосьці у накірунку такога добрага месца, цёплага, ну, дзе мусіць усім добра. То, ну, сугучнае, аднакарэннае з раем, ось, я так разумею. Кудысьці, дзесьці далёка, куды самому не дайсці, і дзе цёпла і утульна. Дзякуй, так. Спадарня Неля хацела нешта дадаць, калі ласка. У мяне тут больш асацыяцыя вырай ад дзеяслова выратаваць, то, мабыць, гэта месца, дзе ратуюцца птушкі, каб не змерзнуць, і там, дзе ёсць корм у іх на зіму. Так, сапраўды, гэта такое класічнае тлумачэнне. Вырай – гэта цёплыя краіны, так, куды адлятаюць пералётныя птушкі у халодны у Беларусі перыяд года. А цяпер, так, маючы, ну, мы ж тут можам і паляцець кудысьці далёка на самалёце, гэта не ёсць так, не вельмі доўгі будзе пералёт нават у Злучаныя Штаты Амерыкі. А калі канкрэтызаваць, вырай – гэта якія краіны для нашых буслоў? Калі вось так з абстрактнага выраю у канкрэтную нейкую краіну, куды ж яны лятуць, так, як пісаў паэт, гэтыя птушкі у паўднёвым. Егіпет, так. Да нас ратавацца ад неспёкі, можа быць, так, ну, у нас крыху іншая версія спадарвет, ну, у нашай культуры, так. А вось калі пра Егіпет, так, адказ Егіпет і суседнія, відаць, краіны, так, гэта паўночная. Я бачыла буслоў у Кеніі. Так, гэта паўночная, цэнтральная Афрыка, так, можа быць, вось там яшчэ... Ну, усходняя, так. Так. Усходняя Афрыка, вось гэтая краіна. Дарэчы, спадар Тимофей, калі не памыляюся, спадар Тимофей, так, вы выкарысталі такое слово, як накірунак, так, спадар Тимофей, ці не? Ну, так. Так, звярніце ўвагу на гэтае слово. Я звярну так, калі вы не супраць увагу на гэтае слово, накірунак. Калі я вучыўся ва ўніверсітэце, вось мне запомнілася, я вучыўся ў Віцебскім дзяржаўным універсітэце імя Петра Машэрава. Так, сапраўды, нам вось дэкан казаў, што няма такого слова накірунак. І гэта даволі частае, на маю думку, таксама слово, якое сустракаецца, але, ну, не сказаць, што гэта грубая такая маўленчая памылка, але гаспадарня Аліна там у чаце заўважыла, што сапраўды ёсць словы такія аўтэнтычныя, як напрамак, а ёсць кірунак. А накірунак – гэта такі мікс гэтых слоў, які часта ўжываецца, і вось такое лішняе слово, яно, як, дарэчы, як назваць больш, так, мабыць, па-беларуску, вось гэта лішняе слово. Хто можа падбраць сінонім да слова лішняе? Лішняе – гэта якое слово? Як сінонімы яго назваць? На літару «З» пачынаецца, а другая літара «Б». Ці можа падабраць, напісаць, або сказаць вось гэты сінонім, што накірунак, так, дзякуй, спадарня, гэта збыткоўнае такое слово. Ёсць ужо іншыя лексічныя адзінкі, таму лепш выкарыстоўваць усё ж такі вось гэтае слоўце. Або напрамак, або кірунак. Хаця накірунак чамусьці так вельмі падабае, ну, вельмі часта сустракаецца ў маўленні, хай сустракаецца, так, але ўсё ж такі трэба ведаць, што гэта слово
збыткоўная, бо ёсць напрамак і кірунак. Дзякуй. І хтосьці у нас ці штосьці тут яшчэ застаецца. А вось давайте пра гэтага звера, кажучы у двукоссі, пагаворам. Можа быць, спадар Артур ці хтосьці яшчэ хоча выказацца, калі ласка. Коник. Так, а нам трэба растлумачыць лексічнае значэнне, так? Не называючы гэта слова, памятаеце? Фабрика «Спартак» выпускает цукерки з назвой такого. Угу. Такой істоти, так? Такой істоти. А хто паспрабаваў апісаць такую істоту, якую мы бачым на гэтым фотаздымку? Мабыць, сказаць, што гэта зялёнае насякомае, якое ў песенцы хацела скушаць жабка. Ага, добра, дзякуй. Маленькае насякомае, так, які вельмі добра скача, я б назваў. Ну, часцей за ўсё яно зялёнага колеру. І хтосьці... я, напэўна, сказаў пра слова фотаздымак. А, дарэчы, вось калі я казаў пра гэту пару слоў, так, Наваполацк, Навалукомль, напішыце, калі ласка, слова фотаздымак у чаце. Як бы вы яго напісалі? Фотаздымак. Давайте проверим ваши орфографичные веды. Так, и поглядите, все пишут фотоздымок. Хотя, быццам бы ж мы проговорили, так что, як там, Наваполацк, а у части здымок, поглядите, нациск, он же недалёка, он на першым складе, так, у другой части. А чаму? Хто патлумачыць, чаму мы пишем фотоздымок, калі ж правила гавораць, што як Наваполацк павінны, відаць, былі пісаць фотоздымок. Чаму так? Можа, што слова залежнае, не беларускамоўнае паходжання. Не беларускага паходжання. Не. Ага, слова вы мелі на ўвазе запазычнае, так? Запазычана. Незалежна запазычнае. Фотаздымак у тым ліку, напэўна, так, але яшчэ, як мы тлумачым, калі слова не падпарадкуецца правілу, што гэта проста выключэнне. Так, спадарыня Аксана напісала. Пры гэтым зверніце ўвагу, фотаздымак пішам праз О, а калі мы хочам напісаць праз А, то які сінонім мы можам падабраць да слова фотаздымак з часткай фата? Фотаграфія, так. Дарэчы, калі казаць пра выключэнне, яшчэ падобная частка гэта мота. Фото і мота гэта выключэнне, але матацыкл, так, ноутбук, так, але фотаграфіі і матацыкл, але там матабол і штосьці вось падобна. Добра, дзякую вялікім усім за гэтую працу і ідзём далей. Я так гляджу на гадзіннік і сапраўды, ну, як па мне, час ляціць і мяне гэта радуе. Што хвіліны не цягнуцца, мы не марудзім, а так крочым наперад. Давайте вось тут. Хто нам крышачку скажа пра гэтае слоўца? Як вы яго растлумачыце, як апішаце? Яго лексічнае значэнне? Калі ласка. Спадарня Марына. Ну, гэта круглая металічная ўзнагарода, якая можа быць золата, срэбра. Або з бронзы. З бронзы. Вы, напэўна, ведаеце, а як так жартаўліва называюць які медаль, так, гэта ж мужчынскага рода, даюць, кажу, у двукоссі, так, за самае крыўднае месца ў спаборніцтвах, за чацвёртае, так, бо гэта першае месца, якое не ўзнагароджваецца медалём. Драўлянае. Толькі памятаеце, так, медаль гэта ён, так, драўляны, так, драўляны медаль, залаты, сярэбраны, бронзавы, а далей ідзе драўляны медаль. Вось мне ў гэтым годзе неяк не шанцавала, я займаюся бегам на доўгія дыстанцыі, і, напэўна, сёлета я разы 4 займаў 4-е месца ў розных прабегах, бо даволі крыўдна. Дарэчы, калі казаць пра бег, такую вам цікавостку, каб крышачку адпачыць ад вось гэтых тлумачэнняў, раскажу і такую загадку дам. Я ў сваім жыцці прабег не адзін і не два, і нават не адзін дзесятак марафонаў. А ці ведае хто з вас? Марафон, гэта, бо гэта слово даволі папулярнае, так? Якая гэта дыстанцыя?
42 кіламетры. 42 кіламетры, так. Вельмі блізка, так. Дзякую. Ну, 100 метраў, нешта такое яшчэ. Так, можа быць, у кагосьці яшчэ будуць такое большее удакладненне. Там вельмі дакладная гэта адлегласць. Калі з дакладнасцю да метра, ці можа хто-небудзь назваць? 42,2. Дзякуй, спадарня Анеля. Вельмі часта так пішуць, так скарочана, што марафон гэта 42,2. А калі быць абсалютна дакладным, то гэта дыстанцыя 42 кіламетры і 195 метраў. Безумоўна, вы ўсе чулі пра гэтае слово марафон, так? А вось такое вам пытанне. Як вы думаеце, а чаму дыстанцыя марафонская, яна вось такая? 42 кіламетры, 195 метраў. Грэчаскі міт. Угу. І што там, раскажыце ў гэтым міце, або міфе? Пра тое, як ганец біжаў, здаецца, ну от я не памятаю, з добрай навіной і біжаў менавіта такую дыстанцыю і упаў і памёр. Нешта такое. Спачатку ён крыкнуў, так? Гэта грэцкі баяр, Фідзіпіт, калі не памыляюся, яго імя. Так, то бок. І пасля гэтага пачалі менавіта гэтай дыстанцыі, то бок гэта грэцкае слово, так, і яшчэ ёсць зноwu такі марафон, ёсць маратон, як па Ултрашкевіцы, напэўна. Так, бо гук F, так, ён запазычаны на беларускаму, так, таму часта замест таго выкарыстоўваюцца іншыя гукі. Дзякуй за такое грунтоўнае тлумачэнне. Сапраўды, па легендзе, так, ад паселішча марафон, маратон бег гэты грэцкі ваяр Фідзіпіт да Афін, каб паведаміць навіну пра перамогу ў вайне, так, але вось спадар Вітаўт напісаў адлегласць паміж. Дарэчы, правільны варыянт спадар Вітаўт, зараз я пра гэтае слово яшчэ раскажу крышку пазней, пра двумя, там моўны код беларусаў. Дарэчы, а такое пытанне. Усё ж такі, гэта ж легенда, так, гэта было даўно, калі там вось гэта былі войны, можа яшчэ да нашай эры, хутчэй за ўсё, так? Але як, няўжо так можна было дакладна вымераць гэтую дыстанцыю з дакладнасцю да метра? Няўжо мы ведаем вось гэтую рысу, дзе стартаваў, так, і дзе ён прыбег, гэта грэцкі ваяр? Як такое магчыма? І ці такое магчыма ўвогуле? Няўжо ён там паставіў рысу, што вось тут я стартую, а вось там быў фініш, і яны неяк адзначылі гэта месца? Ці ёсць нейкія версіі, спадарства? Ну, адносна 42... Можа вытрымаць, тыпу, можа трываць чалавечы там арганізм, ці не ведаю там, ці можа за нейкі пэўны час можа прабегчы чалавек там. Дзякуй за вашу версію. Насамрэч, правільна адказаў спадар Вітаўт. У цэлым, так, і ў цэлым гэта ведаць, што гэта адлегласць паміж марафонам і Афінамі. Але калі алімпійскія гульні адрадзіліся ў новым часе, так, у канцы 19 стагоддзя, дыстанцыя гэта не была акрэслена дакладна, бо сапраўды нельга вызначыць, дзе была лінія старту, а дзе была лінія фінішу. І гэта дыстанцыя мянялася на розных з першых гэтых алімпійскіх гульняў, 10-40 км, 10-42, і толькі, калі не памыляюся, ў 1906 годзе, калі могу памыляцца там некалькі год, карацей, у пачатку 20-го стагоддзя, калі Алімпіяда праходзіла ў Лондоне, то каралеўская сям'я захацела, каб лінію фінішу перанеслі на некалькі там дзесяткаў ярдаў, і каб гэта лінія была пад іх каралеўскім балконам, каб яны маглі выйсці і ось глядзець на фініш марафонцаў. І там уже гэту дыстанцыю памерылі дакладна, апынулася, што гэта такая дыстанцыя 42-195, і яе прынялі з таго часу, з пачатку 20 стагоддзя, за такі эталон, узор марафонскай дыстанцыі. Сапраўды, спадарня Аліна. А вось спадар Вітаўт напісаў, гэта адлегласць паміж двумя грэцкімі гарадамі. Так, і слова «два», гэта лічыльнік, які скланяецца, яно вельмі цяжкае. У якім плане? Калі горад, гэта ж ён, так, то правільней будзе сказаць, як? Спадарства, так. Спадар Вітаўт сам малайчына, спадар Вітаўт працуе, так, двума. А калі гэта мова, напрыклад, так, мы карыстаемся, напрыклад, у нашым маўленні
і дзве мовы, то ў утворным складзе гэта як будзе? Можете напісаць дзве мовы. А напішыце гэта слово. Гэта слово вось у утворным складзе называюць такім моўным паролем беларусаў. Хто можа яго вымавіць правільна, гаворыць, то той сапраўдны беларус. Так, ага, можна, да, хтосьці піша выкарыстоўваючы мяккі знак, хтосьці піша без, але справа гэта дзвюма. Так, а такое вам пытанне. Глядзіце, калі ў нас 2000, ясна мы скажам 2000. А як правільна напісаць? Напішыце вашай версіі. Вось не вельмі даўно быў гэты год. Ён быў, калі сустракалі і праводзілі, так, мінулае тысячагоддзе. Гэта быў год 2000, як вы думаеце, або 2000. Напішыце у чаце тое слово, якое вам больш даспадобы, тую форму гэтага слова. Гэта быў год 2000 або 2000. Як вы лічыце, як вам падаецца? Напішыце, калі ласка, у чаце. Дзякуй, спадарня Неля. Хто яшчэ напіша? Як вы лічыце? Год 2000 або 2000? Ага, дзякуй. Што гаворыць вось тут правіла? Лічыбнік 2 змяняецца па родах. Так, гаспадар Вітут напісаў 2. Калі складанае слово, якім дзве асновы, то там незалежна ад роду, хаця 1000 гэта яна, так, але мы пішам 2000, так, 2000, але год 2000. Ну, вось так гаворыць правіла беларускай мовы, што ў складаных словах выкарыстоўваецца толькі частачка 2. 2000 і гэтак далей. Дзякуй, шановнае гаспадарства. Давайте глянем, что у нас там яшчэ засталося. Шмат усяго засталося, і, напэўна, яшчэ застанецца. Ну, гэта мяне, напрыклад, рада. А вось тут таксама ёсць для мяне у вас тут адна моўная цікавостка, але спачатку хтосьці, давайте растлумачце, што мы бачым на фотаздымку або на фатаграфіі. Можа, гаспадарня Настасія, гаспадарня Яна, гаспадарня Аксана, Артур. Хто яшчэ там у нас ёсць? Калі ласка. Гаспадарня Таня, бачу, падпісана. Так, Александр. Калі ласка. Напішыце нам гэтую прыладу. Не будзьце падымаць рукі. Ці хтосьці так можа сказаць? Так, хто кагосьці пачуў? Ага, гаспадарня Марына, калі ласка. Гэта прадмет, які дапамагае схавацца ад сонечных праменяў ці ад дажджу. Ад дажджу. Так, дзякуй вялікі. Так, я, напрыклад, не люблю асабліва выкарыстоўваць яго, так, але часам гэта вельмі прыдатная рэч. Парасон выкарыстоўваем, калі мой час дрэннае надвор'е, так. Як вы думаеце, ці ёсць у беларускай мове слова пагода? Ёсць. Хорошее надвор'е. Так, гэта слово пагода мае такое больш вузкае значэнне, так? Мы можем сказаць, а сёння, глядзіце, а сёння у нас пагода, або заўтра будзе пагода, калі у нас добрае надвор'е, свеціць сонца, ну, напрыклад, кожнаму сваё, канешне, ага, распагодзіцца, сапраўды, так, калі дрэннае надвор'е змяняецца на пагоду. Таму, так, няма слова разнадвор'іцца, так, а вось распагодзіцца, гэта калі робіцца пагода. А пагода ў нас, паглядзіце, вось такое яшчэ вам даю заданне, пагода ў нас дзе? На дварэ або на двары? Як правільней сказаць? На дварэ. А чаму? Патлумачце, калі адказ правільны. На дварэ гэта значыць, ну, не ў хаце, не ў кватэры, ну, ёсць на вуліцы, на дварэ і на двары. Вось на двары гэта калі мы кажам пра двор. Канкрэтны двор, напрыклад, там сярод дамоў двор у нас ёсць. Так, гэта прастор паміж дамоў або каля дома. На дварэ гэта значыць, што не ў памяшканні. Ну, а на вуліцы гэта вось канкрэтная вуліца, па якой мы, напрыклад, ідзем, і мы кажам, што вось гэта на вуліцы. Мы знаходзімся на вуліцы.
Ага, дзякуй. А, дарэчы, так гаспадарня Анелі казала, так? Так, ці не? Так, про... А вось паглядзіце, дарэчы, вы выкарысталі форму слова так на вуліцы мы там ідзем. Так, а вось часам яшчэ блытаюць з гэтымі формы слоў. Ідзем і ідзём. Вам такая моўная загадка, шаноўнае гаспадарства. Якая розніца у значэнні гэтых слоў? Гаспадарня Аксана, зараз не было чутна, а может быть зараз, так? Идем это обвесный лад, а идем это загадный лад. Так, ідзем, яшчэ часто хадзем, так, давайте, хадзем там пагуляем на двары, бо на дваре, так, ёсць пагода, так. А слово ідзём, памятаеце, шаноўнае гаспадарства, як яно будзе, гэтая форма у форме, калі гэта мы і абвесны, вы і множны лік, другая асоба і абвесны лад. І дзяце. І дзяце, так, вось тут таксама даволі такая цяжкая група дзеяслова, так, і дзяце, несяце, везяце, націск падае тут на канчатку. Мы, дарэчы, вельмі часта выкарыстоўваем гэта слово канчатак. Шаноўнае гаспадарства, а які канчатак вось у гэтага слова парасон? Хто можа патлумачыць? Парасон, і гэта канчатак будзе які? Для мяне гэта быў самы цяжкі канчатак у школе. Так, гаспадар Артур напісаў канчатак нулявы, так? Нулявы, бо слова скланяецца, так, там мы яго, можна сказаць, парасоны і гэтак далей, парасону. А калі спытаць пра гэта канчатак, як вы думаеце, якое значэнне нясе гэта канчатак? Вось мы тут тлумачылі лексічнае значэнне слова, так, парасон і іншыя гэта рэч, так. Дзякуй, гаспадар Тимофей, спадзяюся, мы бачымся з вами і пачуемся праз тыдзень. А якое значэнне мае канчатак? Як адным словам назваць гэтае значэнне, якое надае слову канчатак? Вось, можа быць, хтосьці можа патлумачыць. Нулявы канчатак, ён якое значэнне паказвае ў слове парасон? Якое? Так, гэта адным словам, гэта граматычнае значэнне. Так, гэта род, лік, склон, у дадзеным выпадку мужчынскі род, адзіночны лік, назоўны склон. Таму канчатак гэта граматычнае значэнне, а вось аснова слова. Часта даводзіцца гэта так тлумачыць вучням, гэта ўжо лексічнае значэнне. Ну і давайте перайдзем, шаноўнае гаспадарства, да наступнага слайда і паглядзім. Вось тут гэта заданне, якое даволі доўга складаў, доўга з ім працаваў, адна з маіх любімых тэм, літара унескладовая. Прачытайце, калі ласка, уважліва, так, і можна ў чаце напісаць вось такі код з адзінак і нулікаў, так, такая камбінацыя. Бінарны. Так, калі ёсць пытанне, можете казаць? Не. Так, паглядзіце, я падбіраў такія сцверджанні пра гэтую літару, пра гэты гук, бо ўсё ж такі гэта літара ў многім з'яўляецца сімвалам беларускай мовы. Паглядзіце, можна у 10 такіх у камбінацыі з 10 лічбаў, адзінак і нулікаў, напісаць у чаце адказ на гэтае заданні. Падумайце, калі ласка, так, і напішыце камбінацыю адзінак і нулікаў. І мы пагаворым пра вось гэтую літару у нескладовая, пра гэты гук, бо сапраўды гэта у многім візітная картка беларускай мовы менавіта. Так, адказ, прыкладны адказ, ну, як 1-0, 1-0, 1-0, так, можна тэарэтычна напісаць, штосьці будзе правільным, штосьці не. Напішыце, калі ласка, у чаце камбінацыю гэтых адзінак і нулікаў. І потым я пракаментую вашы адказы, раскажу, што я ведаю пра гэту літару, пра гэты гук, і, напэўна, вы даведаецеся пра сябе нешта, не пра сябе, канешне, а пра гэтую літару нешта новае. Ну, калі ласка, падумайце і чакаю вашых адказаў. Першы амаль не
Ага. Так, спадарня Алина написала так мало одинок. Ну, может быть. Я люблю такие задания, так, где у меня там неровная лічба, так, не 50 на 50. Ага. Або можна так, калі там чагосьці можете написаць, якія нумары там толькі праўда. Спадарня Аліна. Так, спадарня Аліна, вы думаеце, што праўда гэта нумар 8, так, і нумар 10, правда? Ага. Добра, спадар Артур напісаў. Так. Ага, спадарня Оксана написала. Ага. Так, можно просто вось этой комбинация одинок и нуликов, так? Ну, у любым выпадку, так, нават калі вы не напишете, вы для себе подумайте, можно адзначыць 10 у сябе у нататніку. Так, дзякуй, спадарня Марына. Вось бачыце, наколькі розныя адказы, так? У кагосьці больш адзінак, у кагосьці больш нулікаў, сапраўды мы нейкімі такімі кодамі нібы абменьваемся. Калісьці давялося мне працаваць над такім матэрыялам «Міфы і праўда» пра літару нескладовая. Сапраўды даволі цікавая літара і адметны гук, які яна абазначае. Ну, давайте прагаворым. Ага, так, і пішыце ў чаце яшчэ, дзякуй, так, спадарня Нелі, Марына, Іна, Марына, Артур, Аліна напісалі так. І нават хтосьці, калі не напісаў, то, спадзяюся, вам будзе цікава. Вы напісалі, можа быць, у сябе, у нататніку. Давайте прагаворым вось гэтыя моманты. Пункт першы. Пункт першы, сапраўды, гэта ёсць праўда. Пункт 1 гэта праўда. Літара У новая адносна літара, з'явілася яна толькі ў 19 стагоддзі, ў часы, калі вось пачыналася беларуская літаратурная мова, ў часы Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, Францішка Богушевіча. Так. А вось наконт гука У, спадарня Неля, спадарня Марына, бачу, Іна, так, Марына, усе маль напісалі правільна, гэта нулік. Гук У цвёрды, і ён ніколі не бывае мяккім. Вось у чым адметнасць гука «о», што ёсць у беларускай мове, вы чулі, напэўна, зацвярдзелыя гукі, якія раней мелі парныя адпаведнікі, як, напрыклад, гук «р». А вось гук «о», ён проста цвёрды. Так, ён ніколі не быў мяккім, таму яго неправільна называць зацвярдзелым. Ён фактычна адзіны такі цвёрды гук, просто цвёрды, які не мае мяккага адпаведніка. А хтосьці прыгадае, а які ў беларускай мове толькі мяккі зычны гук? Ё? Так, гэта гук Е. Гук Ц можа быць цвёрды. Так. Цана, напрыклад. А цень там можа будзе мяккі. А вось гук Е, ён толькі мяккі. Так. Такая антанімічная тут пара гук О толькі цвёрда, гук Е толькі мяккі. Спадар Артур, калі не памыляюся, вельмі правільна напісаў у чаце, што брэвіс, так называецца вось гэты значок над літарай у нескладовай, такі закруглены гачак, гэта ўсё ж такі такая птушачка, так, якая крыху нагадвае ангельскую літару V. Гэта гачак, а брэвіс такая закругленая дужка, паўдужка, якую бачым над літарай у нескладовай. Наконт пункта нумар 4. Ёсць, так, і ў беларускай лацінцы літара у нескладовая з гэтым самым брэвісам. А вось вельмі цікава, на маю думку, і таксама адзін з такіх распаўсюджаных міфаў беларускага, гэта пункт нумар 5. І гляджу, вось па пункце нумар 5 у нас ёсць, як мы ўжо казалі, вось гэта рознагалоссі. Так? Хтосьці піша 1, хтосьці піша 0. Для тых пытання, ну і для ўсіх, можа быць, наперад для тых, хто напісаў, што гэта неправда, што літара у нескладовай ёсць не толькі ў беларускім алфавіце. Ці можаце, і гэта, дарэчы, правільны адказ, ці можаце вы, шаноўнае гаспадарства, назваць гэты самы алфавіт, які таксама выкарыстоўвае літару у нескладовай. Вось не адна беларуская мова такая. Так, дзякуй, спадар. Так, узбецкая мова, так. Словацкая. Так, яны пераходзяць на лацінку, так, наколькі я ведаю, але вось ва узбецкай мове выкарыстоўваецца вось менавіта такая ў іх кірылічным варыянце літара
унескладовая. Так, вось спадар Артур, так, правильно, вось недзе там, сапраўды, гэта, канешне, але пры гэтым трэба памятаць, што літара У сапраўды стала сімвалам найперш беларускай мовы. Літара У гэта 25-я літара беларускага алфавіта. Праўда ці не? Што вы пісалі? Быццам бы. Хтосьці пісаў 6-0. Калі не памыляюся, гэта праўда. Па-моему, 25-я. Ці не? Ці ў кагосьці іншае? Так, дзякуй, спадар Вітаўт. Калі не памыляюся, гэта 25-я літара ў беларускім алфавіце. Дарэчы, спадарства, а колькі ўсяго літар у беларускім алфавіце? Ці можа хтосьці агучыць гэтую лічбу? Так, спадарня Анеля, 32. І тут такое дыскусійнае пытанне. Дж і дз гэта літары ці не літары, ці спалучэнне дзвюх літар? Спалучэнне гукаў, напэўна. Спалучэнне літар, так? Гэта спалучэнне літар, якія, як правіла, абазначаюць адзін гук. Могуць абазначаць і два гукі, так? Калі там на стыку прыстаўкі і корані, так? Але гэта не асобныя літары. Ну, спадар Артур, так, літару Г, калі лічыць, так, як абазначае гук Г, то будзе ў вугле 33, так. Добра. Па пункце 7, думаю, ўсё гэта зразумела, так, літара У, гэта неправда. Пункт 7, так, бо літара У нескладова хаваецца не за вось гэтым цвёрдым знакам, а за чым? За ща. За літарай ща. Так. А слово страусятнік напісана правільна ці не? Хто там што пісаў? Давайте глянем. Хтосьці напісаў, што праўда, хтосьці, так, праўда, бачу, праўда. А вось спадарня Іна і спадарня Марына лічаць, што неправда. Тут у нас розныя версіі. Спадар Артур думае, што правільна, так. Паўляцца гэта нармальна. Мы для гэтага тут і сабраліся, каб на такія цікавыя, часам складаныя моманты звярнуць увагу. Я, калі быў школьнікам, у мяне, шановнае спадарства, гэта было любімае правіла. Я даволі шмат чытаў і, в прынцыпе, правіла так не запамінаў. І так, прабачце, у свой час ганарыўся, што ведаю одно правіла. Літара ў нескладовая пішацца пасля галоснай. Але ці праўда гэта? Ці заўсёды так? Так, спадарня Аксана, ці хтосьці там казаў? Калі ласка, яшчэ раз? Ёсць выключэнні, іх некалькі. І адно з іх гэта якраз словы некаторыя іназемнага паходжання. Запазычныя словы, так. А якія запазычныя? Здаецца, аўдыторыя, там грэцкага там штосьці такое. Не, вось берце, аўдыторыя. Аўдыторыя, дарэчы, ва ўніверсітэце мы напішам праз У нескладовае, ва ўнівермагу. У мяне ёсць асобныя, там, напэўна, на наступных занятках тады пагаворам. Саудаўская Аравія, так? Спадар Вітаў думае, Саудаўская Аравія, Мне, дарэчы, таксама такое слово, як клоун. Мне чамусьці заўжды памылкі. Звярніце ўвагу вось на гэтыя два слова, зараз мы покажу. Слова клоун і слова, напрыклад, страус. Так? Клоун пішам з У нескладовым, а страус з У складовым. Што гаворыць тут правіла? Спадарня Аксана, так, напэўна, тут казала, так, спадарня Аксана, гэта вы, што слова там запазычнае, так? Ці хто там казаў? Спадарства. Можна яшчэ раз пачуць? Але там ёсць нейкая спецыфіка яшчэ. Так, і вось эта спецыфіка аказваецца даволі складана. Шоу, дакладна. Шоу, так, шоу, гэтаксама і фрау. Што гаворыць правіла? Калі так спрошчана сказаць, там гэтае выключэнне, калі слова запазычанае і заканчваецца на У, запазычанае нязменнае слово. Шоу, фрау, але звярніце увагу, шоумен, ужо слова не заканчваецца на У, мы напішам з У нескладовым. А наконт пары слоў клоун і страус, што гаворыць правіла? Запазычаныя словы, якія заканчваюцца на ус, радыус, так, на і ус пішуцца нязменна. Пішуцца з ускладом, напрыклад, страус,
акварыум. Але тут, звярніце ўвагу, я напісаў слова страусятнік. Чаму я выкарыстовую гэтае слова? Таму што многія запамінаюць гэта правіла так, што у запазычаных словах, якія заканчваюцца на ум, ус, пішацца ў складовае. А як быцца словом страусятнік, ці калі вось акварыум, акварыумныя рыбкі. Там правіла ідзе крышачку далей. У запазычаных словах, якія заканчваюцца на ум, ус і ўтвораных ад іх. Таму страус, страусятнік пішацца у складовым. Ну, такое вось правіла. Або соус, а калі гэта посуд, у які мы змяшчаем соус, гэта як будзе посуд называцца? Соуснік. Соусніца, хутчэй. Так? Вось мы ўтварылі слова, дадалі туды яшчэ два склады, слова не заканчваецца ўжо на ус, але яно ўтворана ад гэтага слова на ус, і таму па правілах сучаснай беларускай літаратурнай мовы мы павінны тут пісаць вось гэта ў складовае. А клоун, паглядзіце, калі ласка, так, клоун не заканчваецца на ум, ус, таму клоун, як гэта можа быць не дзіўна гучыць, але клоун, так. Ну, трэба ведаць, што апошняя рэдакцыя правіл беларускай арфаграфіі была ў якім годзе, калі крышачку, ну, так, крышачку, можа быць, ну, это такое меркаванне суб'ектыўна, хтосьці говорит крышачку, хтосьці даволі грунтоўна, калі, карацей кажучы, гаспадарства, якім годзе, як вы думаеце, былі апошнія змены афіцыйныя ў правілах беларускай арфаграфіі? У якім годзе? Так, спадар Артур напісаў 2008. Сапраўды, у 2008 годзе, калі не памыляюся, яны ўвайшлі ў сілу з 1 верасня, магу памыляцца, 2010 года, але гэта вось той час. І гэта якраз такі тады было пашыранае напісанне літары унескладовае ў запазычаных словах. Хаця многія вось такія выключэнні засталіся. Ну і, дарэчы, калі казаць пра пункт 10, вялікай літары унескладовай няма, то сапраўды вялікай літары няма, ну толькі калі мы капслокам напішам, так, то будзе гэтая літара унескладовая. Але звярніце ўвагу вось на такі парадокс, шаноўнае гаспадарства, што помнік літары унескладовай ёсць, ён ёсць, правда, не ў Тураве, так, а дзе? На Полацку ці ў Полацку? У Полацку, так. Помнік літары унескладовай ёсць, а вялікай літары чамусьці няма. І гэта, ну, чаму няма? Просто таму, што вырашылі не... Вось чамусьці вырашылі такі парадокс, ну, я б сказаў, вырашылі пакрыўдзіць гэтую літару. І таму мы напішам, напрыклад, ва ўкраіне, па правілах сучаснай беларускай мовы напішам у складовым, але там па ўкраінскіх дарогах. Так, я так пішу, але я чамусьці думала, што у Трашкевіцы быў варыянт з унескладовай вялікай. Так, у Тарашкевіцы быў, але вось калі мы говорим пра правілы так, сучаснай беларускай літаратуры, ну, так званай наркамукі, то вось такі цікавы момант, на маю думку, є недарэчны, так, ён даволі штучна уведзены. Ва ўкраіне мы, так, ва ўкраіне, там, на Урале, тое самае, мы чуем гэта гук во, але проста вось, ну, пабаяліся уводзіць гэту, чамусьці для мяне гэта загадка, вялікую літару у нескладовае. Хаця нічым яна не горшая за астатнія. Што яшчэ хацеў сказаць пра помнік, нешта вось... Пра Тураве, тут такі варыянт падабраў, пра Тураве. Я люблю на сваіх уроках, дарэчы, выкарыстоўваць такія вось сувязі міжпрадметныя. Гаспадарства, давайте праверым, як вы ведаеце геаграфію. Напішыце, калі ласка, назву раёна, по-беларуску, так, у якім знаходзіцца гэты самы горад Тураў. Я думаю, вы, можа быць, хтосьці там быў у гэтым самым Тураве. Дзякуй, спадарня Неля. Так, Жыткавіцкі. Ёсць у Беларусі такія гарады, так, якія знаходзяцца, якія не з'яўляюцца райцэнтрамі. Вось адзін з самых старажытных гарадоў Беларусі, горад Тураў, знаходзіцца у Жыткавіцкім раёне, на Палессі, так. Спадарня Неля, гэта якая вобласць? Гомельская. Брэсцкая. Гомельская, так. Давыд гарадок. Мікашевічы ўжо Брэсцкая, а Тураў... Гэта Гомельская вобласць, якраз крышачку далей там праходзіць мяжа, так, паміж Гомельскай і Брэсцкай вобласцю. Дзякуй вялікі. Я таксама, як вы ўжо бачыце, лічбы люблю. А ці можа хто напісаць? Можа, хто лічыў, а колькі, калі вось Жыткавіцкі раён, а колькі ў нашай Беларусі усяго гэтых самых раёнаў? 115. Близко. 113? Холоднее, скажем так, стало.
Может, это 118. 118 раёнаў, так. І калісьці я так даволі моцна захапляўся падарожжамі па Беларусі, і у мяне атрымалася, шаноўнае гаспадарства, не без гонару адзначу, наведаць усе 118 райцэнтраў нашай краіны. Усе, без выключэння. Хаця я не наведу некаторыя гарады, якія не з'яўляюцца райцэнтрамі. Напрыклад, не быў у горадзе Скідзель. Але ва ўсіх райцэнтрах атрымалася ў свой час у мяне пабываць. Добра, з гэтым ёсць. І гляджу тут на час. Атрымаеце вы ў мяне тады дамашняе заданне. Давайте, напэўна, да апошняга на сёння слайда перайдзем. Паглядзім, што ў нас там ёсць. Ага, вось тут. Давайте, может быть, каб не пісаць, вось пра гэты лічэбнік я пачаў казаць, так, 118, пра марафон мы казалі, а тут вось праверачны тэст па тэме лічэбнік. Штосьці мы казалі ўжо сёння пра гэтыя словы. Давайте пройдземся па гэтых парах слоў і, может быть, не будзем пісаць, а может быть, дзесьці будзем пісаць, але вось пісаць будзе многа. Давайте, может быть, пагаворым. І хацелася б пачуць кожнага ці амаль кожнага. Давайте я буду да вас звяртацца, а вы па магчымасці або пішаце, або гаворыце. Які варыянт вы лічыце правільным? Спадарыня Яна, вы у нас на сувязі? Ну, может быть, не все тады так, может быть, не атрымаецца. Добра, спадарство, давайте так, 50 або 50. Які варыянт правільны? Кажыце, хто як думае. Або напішыце ў чаце. А я буду вось адразу каментаваць па парах слоў. Ага. Спадарыня Марына напісала першы, Аксана напісала першы. Першы. Шаноўнае гаспадарства, паглядзіце, у нас ізноў ёсць рознагалоссі, так? Першы, другі. Вельмі складаная гэта тэма лічэбнік. Што гавораць правілы сучаснай беларускай мовы? Гэта якраз такі момант, які змяніўся ў рэдакцыі 2008 года. Цяпер правільна пісаць 50 і гэтаксама 60. Чаму? Бо націск падае на апошні склад, а у першым складзе перад націскам е пераходзіць у я. Таму правільны варыянт гэта 50, але звярніце увагу, калі мы ўжо скажам 70 ці 80, там будзе гэта частачка 10. Таму 50, але, напрыклад, 70. Як 80. Тут залежыць ад націску. А вельмі частая памылка звязана з вось гэтай парай, з гэтым лічэбнікам 1,5. Як правільна, 1,5 года ці 1,5 гады? Тут пакуль у нас адзінства ёсць. Ага, не, уже ёсць таксама розныя варыянты. Дзякуй за ваши адказы. Насамрэч, адна з самых частых памылак у беларускай мове гэта памылка, калі гаворым 1,5 гады. Усё ж такі 1,5 года, 1,5 дня, як і паўгода. Якая тут логіка, я патлумачу? 1,5 года гэта 1 год і палова чаго? Палова года. Тое самае, як паўгода, гэта палова года. Таму зверніце увагу правільна, 1,5 дня, 1,5 года, паўгода. Хаця вельмі часта даводзіцца чуць, говораць 1,5 дні, 1,5 гады, паўгады, правільна, 1,5 года. Прапішу 1,5 года, дня, ну і гэта таксама паўгода. Далей, 3/4 ці 3/4? Давайте тут. Ага, так, двоечкі бачу. Дзякуй. Сапраўды, шаноўнае гаспадарства, так, 2, 3, 4 ужываем з назоўным склонам. Так, 2/4, 3/4, але 5/6, 6/7 і гэтак далей. 2, 3, 4 ужываем з назоўным склонам. Пра наступнае слово мы ўжо казалі, здаецца, так, але які варыянт правільна? Двухмоўе або дзвюхмоўе? Так, ёсць у нас розныя адказы.
Можна пісаць, так, мы актыўна пішам на чаце, дзякуй вялікі за адказы. Пра гэтае слова, ну, не пра гэта, мы казалі пра слова 2000. Памятаеце, што калі складанае слова, у нас няма формы дзвюх, так, а ёсць толькі двух. 2000, таму правільная форма па правілах сучаснай беларускай мовы гэта двухмоўе, але дзвюма, напрыклад, мовамі, 2000. Пра лічыбнік 70 я ўжо казаў, напэўна, але давайте праверым, што вы запомнілі. Так, 70 або 70. Так. Тут адзіначкі, так, павінны быць адзіначкі ўсё ж такі, бо 70 націск падае на першым складзе. Дарэчы, многія мовазнаўцы крытыкавалі вось гэты варыянт 60, казалі, што ў беларускіх гаворках, ну, гавораць 60 усё ж такі. Так, ну, але на дадзены момант проста я вось так канстатую факт, што афіцыйна прынятыя такія варыянты 50, 60, 70, 80. Хаця, справді, 60, мабыць, гэты варыянт і быў бы больш правільным. Ну, але прынята пакуль вось такое. Што вы з вось гэтым знакам? Двухкоссе або двукоссе. Пішам з літарай Х або без літары Х. Так, сапраўды, шановне гаспадарства, двукроп'е і двукоссе пішацца без літары Х. А як правільна напісаць, дарэчы, вось з гэтым у нескладовым? Крыкі «Ура» мы напішам «Ура» у двукоссе з «У» складовым або з «У» нескладовым. Вось я напісаў. Як бы вы сказалі, альбо як бы вы выбралі? З «У» нескладовым. Так, двукоссе гэта не з У складовым. Не, з У нескладовым, сам уже. У нескладовым, так. Так, гэта не знак прыпынку, таму пішам з У нескладовым. Двукоссе... І то ж самае, здаецца, з дужкамі. Злучок. Не дужкі, злучок. Злучок, так. Напрыклад, паўднёва-ўсходні, так. Паўднёва-ўсходні вецер напішам вось такім чынам, як я напісаў у часе. Я часта пішу беларуска-украінскі, і украінскі... Так, абсалютна правільна. А вось з гэтымі зборнымі лічыльнікамі 9 або 9. Які варыянт вам падаецца правільным? Вельмі прыемна, як вы так моцна працуеце, прыемна бачыце, як актыўна з'яўляюцца адказы. І вось тут звярніце ўвагу, мабыць, для вас гэта такая навінка. Лёгка з лічыбнікамі 5, 6, 7, 8, але калі мы гаворым пра зборныя лічыбнікі, утвораны ад 9 і 10, то там, шановнае гаспадарства, нарматыўныя словы, нарматыўныя формы слов такія 9 і 10. Запомніце, калі ласка, так? Не 9, не 10, а вось 9 і 10. Так, такія формы слоў нарматыўныя. Хаця яны нам падаюцца дзіўнымі, но мы рэдка выкарыстоўваем гэты зборныя лічыбнікі больш там за 7-8, так, больш за 7-8, але 9 і 10. Тут вось такі адказ будзе правільны. Бачыце, для многіх гэта было новым, але гэта нармальна. Мэтай маіх заняткаў і было да вас давесці нешта новае. А вось з гэтымі словамі, як там з рукамі, шановнае гаспадарства? Так, рука гэта яна, таму вось гэтае слова, памятайце, называюць многія мовазнаўцы моўным паролем беларусаў. Гэтая форма слова лічыльніка 2, дзвюма. Так, аберуч, так, трымацца аберуч, дзякуй, спадарня Неля. Што там гэта слово было ўжо, так, 2000 або 2000, пра гэта прагаварылі, так, гэта ўжо памятаеце, гэта ў нас адзінка, сапраўды. А вось як вы напішыце гэта лічыбнік палова, паў яблыка напішам як? Праз злучок або разам? Паў яблыка напішам разам. Так. У рускай мове напісалі праз злучок, а ў беларускай мове правіла тут прасцейшае. Пішам разам. А вось паўвільні. Напэўна, многія з вас былі ў Вільні. Мне даводзілася бываць з дзясятак, напэўна, разоў у Вільні. Як напішам паўвільні? Так, калі ў нас
назва, слово пішце з вялікай літары, па Беларусі, па Вільні пішам праз злучок. Але калі ў нас не назва, пішам разам. Так. Што з лічыбнікам 200 або 200? Які варыянт лічыце правільным? Што падаецца беспамылковым, скажем так. Як паказвае правіла, гэты лічыбнік даволі складаны для многіх. Так, ага, бачу адзінкі, двойкі, двоек больш стала. Так, яшчэ можа хто? 200 ці 200. Сапраўды, у беларускай мове гэты лічыбнік пішацца праз две літары «е». А як вы гэты лічэбнік запішаце, шановнае гаспадарства, або скажам, канешне, а як мы яшчэ запішам у творным склоне? Ці хто пасіліць напісаць, так, пастараіцца напісаць хто-нибудь у чаце 200 у творным склоне. Як бы вы сказалі і прапішыце гэта кепска. Ага. Тут ю, напэўна. Цікава, дзякуй за ваш адказ. Правільны варыянт будзе 200. Ўсё ж такі, вось тут будзе форма двума толькі. Складанае слова, і тут складаем форму двума стамі. Двума, трыма, чатырма стамі. Скланяюцца дзве часткі, і першая частка вось як так. Вось такая праз двума стамі. Дзве пары слова на сёння застаюцца. Пяцярня або пецярня. Калі вось паглядзіце на свае пальцы, так, што ў нас там? Ага, пяцярня або пець. Вось бачыце, рознагалоссі ізноў пайшлі, так? Тут які цікавы момант. З аднаго боку мы бачым, што быццам бы і пецярня, бо не першы склад перад націскам, так? Але, шановнае гаспадарства, гэта слова ўтварылася ад лічэбніка 5. 5 гэта база, так, гэта каранёвае слово. Таму тут нават не ў першым складзе перад націскам, гэта каранёвае я захоўваецца. 5, пяцярня. Бо, як я тлумачу вучням, гэта не ад слова, прабачце, там Петя, так, гэта ад слова 5, таму 5, пяцярня. Каранёвая літара я, яна захоўваецца, таму пішам. Нягледзячы на то, што гэта не першы склад перад націскам, каранёвая літара я захоўваецца. І апошняе. 70 ці 70. Часта таксама даводзіцца тут бачыць, як неправільна ўжываюць гэтае слово ў творным склоне. І мне прыемна адзначыць, шановнае гаспадарства, што вы так правільна запісалі тут адзінкі. Так, дзякуй вялікі. Так, сапраўды. Гэта складаны лічэбнік, дзве асновы, 7 сямю, 10 10. І так вось скланяюцца гэтыя складаныя лічэбнікі. Дзякуй, шановнае гаспадарства, шмат яшчэ ў мяне матэрыялу, але на сёння ўжо хопіць, мы прытрымліваемся рэгламента. Вельмі прыемна было з вами папрацаваць.